Сёння вельмі прыемна прысутнічаць на гэтым цудоўным фестывалі. І, канешне, першае, што хацелася б сказаць, то выказаць словы ўдзячнасці ўсім арганізатарам, таму што такія святы, канешне, патрэбныя. Яны аб'ядноўваюць, яны збліжаюць, яны вучаць нас дабру, мэтанакіраванасці, справядлівасці. І гэта, канешне, тое, чым жыве грамадства. Шановныя сябры, я, канешне, хочу сказаць, што сёння мы, прадстаўнікі купальскіх зор з горада Барановича, прыехалі на нашу чароўную навагрудскую зямлю, таму што сама я таксама свецязянка і таксама сама нарадзілася ў Валеўцы, закончыла там школу. І вы ведаеце, мне сёння прыемна сказаць тое, што зусім недавно наши купальскія зоры, літаратурнае аб'яднанне, якое дзейнічае пры цэнтральнай бібліятэцы горада Барановичы, выпусціла свой другі зборнік, літаральна некалькі месяцаў ён выйшаў, «Купальскія зоры 2». Тут аб'яднаныя творы, вершы, проза наших шановных удзельнікаў літаратурнага аб'яднання «Купальскія зоры». Вы ведаеце, асабліва прыемна прысутнічаць на гэтым нашым свяце, таму што Владимир Высоцкі, ён таксама быў вялікі майстар мастацкага слова. І яго творы, значыць, па-філасофску мудрыя, яго творы вельмі меладычныя, яго творы распавядаюць менавіта пра тое надзённае, што заўсёды хвалявала грамадства. І, канешне, нашы купальскія зоры вучацца ў самых нашых лепшых паэтаў расійскіх, паэтаў беларускіх, пры стварэнні сваіх гэтых мэтанакіраваных твораў. Вы ведаеце, самае цікавае тое, што у многіх людзей, якія таленавітых людзей, ёсць беларускія карані. Мы ведаем, што наш шановны Владимир Высоцкі, таксама яго род пашоў з Брэшчыны, так. Мы ведаем, што ён бываў на Навагрудчыне, і таму мы, што называецца, у адной такой нейкай повязі, так. А ўсе мы разам аб'яднаныя творчасцю, аб'яднаныя прыгажосцю мастацкага слова, аб'яднаныя песенным мастацтвам. Дарэчы, у прадстаўнікоў купальскіх зор таксама вельмі створана шмат песень на іх вершы, і мы гэта песеннае мастацтва, што называецца, папулярызіруем, мы яго прадстаўляем у розных гарадах і за межамі нашай Беларусі. І вы ведаеце, мы жывём гэтай творчасцю, і гэта